Ён быў натхнёны і малады, іх не злічона было. Ён на плошчы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым. Ён спяваў зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разбяры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Вітаю ўсіх. Зараз такі час дзіўны, што мы апынуліся ў небяспецы і нас, музыкаў, пачалі арыштоўваць. Таму трэба, каб кожны з вас зараз вывучыў асноўныя песні, каб вы маглі нас хуценька замяніць. Каб замест аднаго музыкі паўстала спачатку 10, гэта будуць музыкі кавер-бэндаў, а потым, калі іх выкасяць, каб было 100 вас, вось тыя, хто толькі першы раз узяў у рукі гітару. Я пакажу вам тры асноўныя песні. Першая з іх это будзе «Муры», вось, а потым, ну, вы самі ведаеце, якія. Значыцца, пачну з песні «Муры». Я зараз здымаю кападастр. Я сам паставіў кападастр для таго, каб мне было зручна спяваць. У каго няма кападастра, той будзе граць на звычайнай гітары, наладзіць яе па тюнеры. Вось, я паказваю песню «Муры» спачатку самым простым спосабам. Але на пачатку скажу некалькі словаў. Песня «Муры». У яе даволі цікавая гісторыя. Спачатку была напісана песня «Слупы» на каталонскай мове. І яна была напісана адразу як песня пратэсту. У часы салідарнасці ў Польшчы, напрыканцы 80-х, пачатку 90-х, з'явілася песня ў перакладзе Яцыка Качмарскага. Яна была вельмі істотнай як песня пратэсту менавіта польскай салідарнасці. І зараз яна набыла новую маладосць ўжо на беларускай мове у перакладзе Андрэя Хадановіча. Вось менавіта гэты варыянт пераклада я вам сёння і пакажу. Яна створана ў даволі надзвычайным размеры. Гэта размер 12/8. Ён лічыцца так. Раз, два, тры, два, два, тры, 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 чатыры, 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 чатыры. Карацей, раз, два, тры, два, два, тры, раз, два, тры, два, два, тры. Вось яна такая. Значыцца, як яго лічыць? Нагой сабе. Раз, два, тры, два, два, тры, раз, два, тры, два, два, тры. На адзін удар нагі атрымоўваецца тры вось гэтых адліка. Это першае. Таму рытм гучыць вось так. Раз, два, тры. Ось, раз, два, тры, два, два, тры, раз, два, тры, два, два, тры. Ось, для тых, хто не встане пакуль што граць з такой хуткасцю, будзе самы спрошчаны варыянт. Вы на кожны удар нагі граеце адзін акорд. Ось так. Зараз пакажу. Ён быў натхнёны і малады. Ось так. Гэта самы просты варыянт, ён таксама пасуе. Галоўнае дакладна спяваць. Спачатку пакажу акорды. Першы акорд, галоўны акорд гэтай песні, мі мінор, Е, М. Ён бярэцца вось так. Значыцца, першая, другая, трэцяя і шостая струны адчыненыя, а пятая і чацвёртая струна прыціснуты на другім ладзе. Паглядзіце уважліва. Вось гэтымі двума пальцамі. Е, М, мі мінор. Другі акорд. Б, 7, Сі, септакорд. Значыцца, як ён бярэцца? Першая струна прыціснута на другім ладзе, другая адчыненая, трэцяя на другім, чацвёртая на першым ладзе, пятая на другім, шостая глушыцца ці не бярэцца. Б, 7, альбо Сі септакорд. Трэці акорд, які вам спатрэбіцца, до мажор. Ці, калі літарамі, то акорд С. С, до мажор. Гэта все ведаюць гэты акорд, тым не менш я назаву. Першая струна
адчыненая, другая струна прыціснута на першым ладзе, трэцяя адчыненая, чацвёртая на другім ладзе, пятая на трэцім, шостая таксама на трэцім. Падкрэсліваю, лепей браць акорд до мажор, менавіта вось так, з прыціснутай на трэцім ладзе шостай струной. Тады ён гучыць лепей, калі граць па ўсіх струнах. І апошні акорд, які вам спатрэбіцца для гэтай песні, АМ, ля мінор. Гэта самы распаўсюджаны акорд, з яго ўсе пачынаюць сваё навучэнне на гітары. Таму, хто пачынае, пачніце менавіта з яго. Ён выглядае вось так. Прыціскаецца першая струна адчыненая, другая на першым ладзе, трэцяя на другім, чацвёртая на другім, пятая адчыненая, шостую лепей не граць. Але калі яна выпадкова трапіць, і шостую глушыць вялікім пальцам. Але калі яна выпадкова трапіць, нічога страшнага. Акорды ў вас ёсць. Зараз разбіраем куплет. Куплет складаецца з чатырох сказаў. Кожны сказ з чатырох тактаў, з чатырох адлікаў. Глядзіце, першы адлік гучыць вось так. Гэта першы сказ. Мі, сі, мі, мі. Зараз другі сказ. Мі, мі, сі, сі. Потым трэці сказ. До, сі, мі, мі. І чацвёрты. Ля, сі, мі, мі. Яшчэ раз падкрэсліваю. Ля не проста ля, а ля мінор. Сі не проста сі, а сі септакорд. Мі не проста мі, а мі мінор. А зараз куплет цалкам. Мі, сі, мі, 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 сі, сі, до, сі, мі, мі, ля, сі, мі, мі. Вось гэта спрошчаны варыянт. Ці самы лепшы варыянт, пакажу яшчэ раз з тымі ж самымі акордамі, ўжо не называючы іх. Я буду граць раз, два, тры, два, два, тры. Вось, гэта куплет. Пераходзім да прыпева. Тут ёсць адзін маленькі хітрык. Гэта песня напісаная так, што в гэтым месцы як бы ёсць такое падаўжэнне на палову такта, на два лікі. Вось гэта разбу і далей ры турмы муры. Вось гэта разбу, яно па-за памерам. Вы можаце зрабіць тут такую драматычную паўзу і спець гэтае разбу. Я падкрэсліў гэта, граючы гэтую мелодыю на басовай струне. Вам этого рабіць не абавязкова. Паказваю акорды прыпева. Значыцца, вось гэта разбу на акордзе мі, і далей пераходзім далей. Сі, сі, мі, мі, сі, сі, мі, мі, ля, ля, мі, мі, сі, сі, мі, мі, ля, ля, мі, мі, сі, сі, мі. Вось так граецца прыпеў. Вось гэта драматычнае падаўжэнне толькі ў першы раз. Зараз пакажу прыпеў без гэтых ля-ля-сі-сі в нармальным тэмпе. Вось так граецца гэтая песня. Ёсць варыянт спрошчаны. І ёсць варыянт, ну, дасканалы. Калі ласка, вывучыце яе і спакойна граеце ў сваіх дварах. Дзякуй. Ён быў натхнёны і малады,
іх не злічона было. Ён на плошчы вёў гарады з песні, што блізка святло, і запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым. Ён спяваў зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разбяры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Ведалі словы на памяці спеў, неслі па вуліцах так, што кроў кіпела і гнеў кіпеў, і сэрцы стукалі ў такт. Білі ў 100 000 талонів і рытм, ворага ўбіў на павал. Ішлі на муры ва ўсім свеце старым, а ён цё граў ды спяваў. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Так паўстаў шматтысячны рух, вояў цэлая раць. Можна помнікі зносіць і брук, на камяні разбіраць. Кожны адчуў, прыйшоў яго час, сілы аддаць барацьбе. Хто не з намі, той супраць нас, спявак быў сам па сабе. Глядзеў, як шчырыя рады з ягонай песняю ідуць. А песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Разбяры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.